Нічого не зробили для Білорусі. Иди отсюда. Иди отсюда. І як так сталося? Вы лжете. Вы такое не робите. Ты штатный работник КГБ. І признався, Ты що признался. у Фейсбуку або у інших соціальних сітках розграються спречки вокруг вас. Правда? Вы так думаете? Ви судилися з Олександром Лукашенком і навіть виграли гэты суд. И вот тут была великая борьба. А для вас Лукашенко ворог? Я не хочу говорить на этой глупости. Як часто ви ходите у костьол? Теперь редко. Я дренний християнин. Я веру в Бога, все життя, все, але от у костьол традиційно ходжу редко. У якому зрості ви ввогуле адчулі, што ви чалавек веруючы? Ад пачатку свайго існавання. Моя маці была вельмі веруючай каталічкай. Яна, як была маладой, у 18 гадоў яна хацела пайсці ў манастыр Невестай Христовай. Ну, але потым перадумала, бо вельмі шкадавала маці. Магла яе пакінуць. Ну, у нас цяжкія было. Ну, то я ўдзячны Богу, бо калі б яна пайшла па манастыр, то мяне б не было. Ну, так, дзякуй Богу, ёсць. Ёсць нават гісторыя, што вас выключылі на некаторы час са школы, бо вы даказвалі, што Бог існуе. Што гэта за гісторыя? Ну так, это правдоподобно, потому что я ж вучыўся в сталинской школе за часы Сталина. И там же ж з маленства, з першого класа стараліся убить детям у головы, что Бога нема. Ну, а я читав з 5 гадоў, я ж быў упэўнены, все. І таму, калі настаўніца ў 3 класе пачала казаць, што Бога няма, то я ёй сказаў, падняў руку і сказаў, што Бог ёсць. Яна была збянтэжаная і кажа, адкуль ты ведаеш? А я кажу, ведаць Бога немагчыма, у Бога трэба верыць. Яна поўнасцю збянтэжылася. Вот была такая гісторыя. Вот, таму... Колькі вам было гадоў? Гэта быў... Тады было 10 гадоў, а ў 4 класе мяне выключылі на 2 тыдні. Ну, за поглядаў, якія я там выказваў, Варашылава там зняважыў. Ну, дзеці ж ёсць дзеці. Але дзеці то дзеці, а яны глядзелі з пункту гледжання, што чаму дзіця так гаворыць. Мама працавала ў бібліятэцы. Яны выклікалі маму ў раён, у КГБ. А почему у вас ребенок говорит такие вещи? А яшчэ па-беларуску. Ну так. І вось потым уже я быў дарослы, маці сказала, што калі б мы не былі сям'ёй загінуўшых, бо у нас 3 чалавекі загінулі на фронте, і была такая адзнака сям'я загінулых, то пагражалі выселіць у Сібір за мяне, за дзіця. Вот. Так что сталинскую школу это феномен. А з дзяцінства вы размаўлялі па-беларуску і святкавалі ўсе нашы нацыянальныя святы, Дзень волі, да прыкладу? Не, мы нічого не ведалі. Я то ведаў. Вот. Бо у нас у сям'і была традыцыя, мы ведалі. Потым бацька як загінуў, і быў дзед ужо потым як памёр, мне было 9 гадоў, то маці мяне выхоўвала памяццю бацькі. Вот вобраз бацькі ён вісеў у паветры. Ён прысутнічаў. Калі што не так, маці гаварыла, бацька твой так не рабіў. Бацька рабіў так і гэтак. Твой дзед быў вялікім чалавекам. Ён змагаўся за Беларусь. І не казала як, але проста паказвала газету, крыніцу. О, кажа, твой, якую дзед газету выпускаў. Твой дзядзька пісаў вершы. І вот у такой атмасферы, ну, духа продкаў, так сказать. Ну, вот проходило дзяцінства, мы это все адчувалі. Тым больш, што наше грамадства, вот, местачковае, русскіх у нас не было ўвогуле. Яны недзе прыехалі, як ужо калгасы арганізавалі. Я все это бачыў. Мне ўжо было 6 гадоў, як калгасы рабілі. Ну, то, па-першае, мы іх дрэнна разумелі, яны гаварылі такой мала зразумелай мовай для нас. І ніхто у суботніках
не ўспрымаў савецкую ўладу і камуністаў. Ніхто. Это была такая советская атмосфера. То есть в школе мы, дети, это все разумели. Вот. Ну, разумнейшие, ці, може, хитрейшие мовчали, а я мог нечто и сказать. Ну и в вынику чуть не вывезли в Сибирь. Вот такая история. Янка Пазняк, дзед Зянона Пазняка, служыў арганістам у Вільні, а яшчэ быў вядомым у свой час публіцыстам і адным з заснавальнікаў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Творчая натура дзеда не магла не перадацца нашаму герою. Музыкальнасць дзеда нейкім чынам вам перадалася? Ну як, у маладосці граў на гітары. Бацька граў і мама грала. Все мы играли на гитаре, это так, ну, як кажуть, ніхто ж професійно не думав бути музикантом, але музику любили, особливо батька. Вот, ён збирав пластинки, это 30-е годы, потом 40-е, и эти пластинки застались у меня. Это може... Ну, целая великая скрынка. Это некие межвоенные песни, так? Это починаючи с 14 года пластинки для граммофона и кончаючи уже 60-ми годами. У меня полный набор. Есть все, так сказать, и Лещенки, и Яросейские, и Александровская там спевая, и Мечислав Фок польский спевая, все. Был некий у вас любимый спевак, любимая пластинка? Ну, у дзяцінстве у мяне была любимая пластинка, якую я называў «Зубчики». Потому что наклеечка была с такими зубчиками. Мне было там 4 ці 5 гадкоў. И на патэфоне, калі я играл, мама, поставь зубчики. Вот. А зубчики учили тон-тон-тон-тон. Это марш Торадора был, оказывается. Ага. Мне это подавалось. Вот. Так что с музыкой мы были связаны на той час. Ну, наколькі было магчыма. Там такі быў час, што асноўны прадмет, які даваў музыку, это быў патэфон. Вот. 40-е гады. В 49-м годзе в мястэчку прывялі радыё. Такое настеннае. Вот. У суботніках? У суботніках, так. Ну, пасля вайны. А потым ужо было радыё, ну, такое на 4 каналы. Можна было кароткія хвалі там слухаць. Все это. Я не отходил от этого радио. Вот это была эпоха джаза. Это весь эфир был забит джазом. Але ў савецкія часы тады часто казалася, што сёння ты слухаеш джаз, а завтра родину продашь. Ерунда это все. У нас такого не было, потому что у нас зовсім другая атмосфера была. Вот. Ніхто об тем коммунизме в той родине не думал. Думали об самих себе, об Богу, об житті. Вот, тому джазом захоплялись, я и по сегодняшний день люблю джаз. Это, ну, это особливая музыка. Это вот, як і класічная музыка, так і джаз. Это вельми творчая музыка, это импровизация. Это, по-перше, она оптимистичная. Я люблю, что она оптимистичная. Она... Ніколі б не подумал, что вы любите джаз. Чомусьці... Ну, джаз, я кажу, это 50-е годы, это молодость.
Вот. А теперь это история. Теперь почуть жась, это только, ну, не ведаю, специально шукать. Агулам, калі казаць, постаць вашага дзеда Янкі Пазняка, як яна паўплывала на вас? Ну, я вам скажу, что я его ніколи не бачив, бо його забили в 39-м, а я в 44-м народився. Але сапраўды ваше питання, тут, як кажуть, у центр, вельми повпливало, бо у нас загинули 3 чоловіки на війні, ну, деда большевики забили, і фактично где-то с 9 годов, коли помер другий мой дед, мамин батько, то меня выховывала мать и бабуля, женщины. И душа тягнулася до батьки. І мать створила дома, мать і бабулі, культ продків. От, культ батьки, культ деда. Коли от що-нибудь треба, чи що-нибудь не так, маці каже, батько твой так не робив. Дух батьки жив весь час. І от це давало можливості, ну, відчувати відказність, обов'язки відказності. Бо в сім'ї у нас була, ну, любов. У нас, я жив у осередді любові. От, особливо ще до 50-х, до Кавгасів була своя земля. Це таке відчування було, що, ну, тебе всі люблять, ти всім потрібний, таке, це вспоминання. Маці і бабуля вас вихоўвалі, вось яны, напэўна, самую вялікую ролю адыгралі ў станаўленні вас як асобы ў нейкім сэнсе? Ну так, але я хочу сказати, що маці, вельми, я потім вже дорослий це зрозумів, вельми шмат що розуміла, що значить дитя виховується без батьки. От вона створила культ продків, культ батьки, культ деда. Коли некие питания там у школе возникали, мама открывала, папочку показывала. Вот газета «Криниця» – это твой дед выпускал. Вот. А вот «Зорочка» – это придаток до «Криниці» дитячий. Вот тут твой дядька, який у танку загинув, вершики писав. І эти вершики мне показывал. Ну и таким чином растешь и думаешь, что, ну, є вже обов'язки. Треба ж, як кажуть, пам'ятати про це. І от мать свідомо це мені старалася виховати. Ну, як кажуть, ну, вирос хлопчик, вирос мужчина. І я вельми вдячна, вона це розуміла. До речі, калі ви ўжо шлі на прэзідэнта ў 94-м годзе, то камуністы спрабавалі ачарніць вашу біяграфію, у тым ліку ачарніць біяграфію Янкі Пазняка. Як это выглядала з-пад Родзянова? Ну, что там, у них же никаких правил, никакой морали. Они могли говорить, что хочешь, самую невероятную хуйню. Ну, например, это расповсюдилось по всей Беларуси, что я у час войны был немецким полицаем и предавал родину. А я в 44-м родился. Верили этому. Люди есть такие, что они не задумываются. Вот чуют, такой же немецкий полицай. Ось, тому вот такая была их. Ну и, відповідно, деда всяляк там, что и он был полицаем, родину продавал, там, и отец был полицаем, все, ну, батька же загинул на войне. Вот. Тому это коммунистичная такая демагогия, без морали, без такая лжа, якую они пускали, покуль были. Но теперь пускай. Вот этот режим, фактично не отрознивается. Лукашенко, это весь этот режимчик, он не отрознивается. Потом Москва, вот это ФСБ. Зайдите в интернет, вы можете почитать про меня, что хотите. Вот. Тая самая, где 30 годов идет, тая самая и лжа. Ось, придумки самые невероятные. Агент Держдепа там, американского. Вот. Тому тут нічого нового. Вот. І в таку от хлусню, ну, на некий короткий етап вірили, може, саме такі прості люди, які не задумувалися ні над чим. І вона ролі не грала, я думаю. Тому що през некий час, ну, люди ж просто починали думати, бачили, що і комуністи себе компрометували таким чином. Сами себе. Притом некоторые из них сами верили тому, что говорили на меня. Мне приходилось часом приезжать у некоторые
районы, там у райвиконкамы заходзяць. І я бачыў, што там, калі я адкрываў дзверы, так некаторыя там сакратаркі там ці белелі ад страху. Думаю, ну прыйшоў, зараз всех будет расстреліваць. Ну, говорили так, что вот придя поздняк, кто размаўляе по-расейски. всех коммунистов расстреляет, всех русских выселит. Вот ихная была пропаганда. Ну, на кого яна могла ўздзейнічаць? Ну, на самых таких прымітыўных людзей. Таму, а іншага у іх не хапае розуму, каб што-небудзь іншае прыдумаць. Ды цяжка прыдумаць. Ну, што ты прыдумаеш? Жывы чалавек. Можна пачытаць, можна з ім пагаварыць, можна даведацца. Ну, але такая іхная сістэма прапаганды, ну, як кажуць, слусіць хоць на адзін дзень, і то добра. Всех коммунистов расстреляет, всех русских выселят. Грибовских этих сучек. Як это выглядала спадар Зянона? Это надо по-русски говорить. Ці вы бачыце ў гэтым нейкую праблему? Ну что, возьмем его в цирк, и Санников перший бежал. Вот такая история. Александр Григорьевич, когда его выбрали на президента, я его повіншаваў. Але вы гэтага не казалі. Не казал, нет. Хай він подасть в суд на НАТО, тоді він перешагаляється в каву. Спадар Зянон, маці ваша вам распавядала, чаму вас так менавіта назвалі? Ну, розповідала, конечно, але это история не цікавая. Батька хотел назвать по-своему, а мать по-своему. Мать хотела Антоном назвать. Ну, зашліся, што будзе Зянон Антон. Другое прозвище мне Антон, але у пашпарт не ўпісвалі, у метрыку не ўпісвалі. У сэнсе імя. Ну так, імя. Яшчэ ў дзяцінстве вы напісалі верш, што будзеце вялікім, а вы хацелі кім увогуле стаць, вось калі вучыліся ў школе астраномам. Я чуў таксама такую версію. Тот толькі кім не хацеў стаць у школе. І у мяне цікавіла шмат, што найбольш цікавіла астраномія. Потым гісторыя. Вот. Ну і я стараўся рабіць усё адразу. І каб вызначыў бы так нешта толькі вот адно, такога не было. Я хацеў усё адразу зрабіць. І яно так і атрымалася, што, уласна кажучы, і фатаграфіяй заняўся, і, правда, астраноміяй то не. Вот. Я пробовал поступать, але не поспел. И астрономия была только в Москве, в МГУ. Вот. Потом я працаваў директором клуба, ставил спектакли с наставниками, зацікавився театром, кино. Думал поступить в ГИК, это значит Институт кинематографии. Вы хотели стать актором? Не, я думал... По фотографии мне цікавило, я хотел оператором. Вот, гэта цікавило. Вот, астрономия цікавила. То я поехал одразу и думаю, вот 3 института, где поспею. Вот, в ГИК не поспел, уже прием кончился. Ну, это ж початок 60-х годов. Вот, тогда познайомився там с людьми хорошими, так как мне здавалось. А вони поступили там у ГІТІС, там все, я кажу, о, давай попробуємо. Ну, давай попробуємо. Ну, я там вивчив вірші, вивчив там тексти Ремарка, до речі. Ну, і поступав. Поступав там і в ГІК, там можна що, любий, можна було інститут театральний. Просто з вулиці принести документи, вивчив там, що треба, сказав, який у тебе репертуар. І коли ти професійно проходив, тоді приймають твої документи. Тоді тебе вже приймуть. Покуль ти не пішов професійно, то я попробував там усюди. І як мені здавалося, я добре читаю, і все, у мене хороша дикція, у мене фактура є, ну все, що треба. І я ніде не проходжу. Я потім підійшов до одного проректора, по-моєму, в Малому театрі, і кажу, слухайте, а що-то вот мене провалює. Ну я ж кажу, добре. Він каже, слушайте, так ви же по-русски не говорите. А вы не казали по-русски? Я по-русски говорил. Я думал, что я говорю по-русски. Вот. А он мне тут усе грехи мои сказал, что вы же не русский. Я говорю, конечно, я. Вот. Ну, так вы, говорите, не говорите по-русски, а здесь надо по-русски говорить. Угу. Так я кажу, а як у вас вот с Кавказа приймають все? А у них нет театрального института. А у вас в Беларуси есть. Ага, чудовно. Я приезжаю в Минск, как раз додатковый набор. 200 человек на место. Я туда,
От, ну, все, прийшов, там треба було співати, танцювати, і там шмат що, де вірші читати. А приймав, от головна комісія приймав Константин Санников. Константин Миколаевич, это вельми відома фігура була. Він був двічі лауреат Сталінської премії, народний артист, видатний режисер і видатний чоловік. І він приймав нас. От. Але ён не сваяк палітика Андрея Санникова. І він його дід. Дед. Так. Ну і там була комедія. Все йшло добре, звісно. А потім виходять, на сцену виставляють одного з комісії. Був такий древний актер у Руському театрі. Не буду його прізвище називати. Етюд такий, що от він директор цирка, повинен їхати у Індію на гастролі. Разом з своїми звірами, з усім зоопарком, які там у цирку є, так? І захворів чоловік, який цих звірів тримає. І як поїхати, це ж треба, ну, вміти це все. І от треба устроїтися на роботу і доказати, що ти це зробиш, як поїхати у Індію разом з цим цирком. От. Я зразу зрозумів, про що йде справа. Вот, там дівчатки, я люблю звірюшек, там що таке говорять. Я кажу, ви знаєте, я от чоловік сільський, я вот это, вот то, я знаю, як треба обиходитися. І розказую такі от речі. От як з коньми треба, як це, що звір вимагає, які корм потрібно, як за їм догляд, усе. І він, городський чоловік, слухає мене. От я бачу, що він слухає, кажу, вот таким чином. Так что я для вас абсолютно подходящий человек. Это для вас шанс. Вы мне повинны взять на працу и радоваться, что я до вас пришел. И отповедную зарплату мне призначить. И он так глядит. Что вы, кажу, на меня глядите? Вы знаете, сколько у коровы цицик? А я не знаю. Уже городский человек. Я, правда, не стал его позорить. Кажу, 4. Это, да, значит, ну, до комиссии, ну что, возьмем его в цирк? И Санников перший, да. Така комедія. А потім був ось театрально-мастацький інститут, і уласна так само є історія про те, що одну з ролей вашої вучоби адіграв Максим Танк. Яку менавіта? Ну, справа в тим, що коли я поступив в цей інститут, це, дякую Богу, это был самый досконалый институт, самый свободный во всей Беларуси. Это был, ну, либеральный, як тоді казали, інститут по принципу свободи. Вельми хороший колектив педагогів, вельми насичена програма. Ми вивчали все, і заміжний театр, і античний театр, і літературу, і драматургію. Надзвичай було насичено це все, і це дало великі веди. Вот, це перше. По-друге, колектив, ну, педагогів, там, мастацький, він, ну, не так, як у других вузах тоді було. Ми абсолютно на ровних були з педагогами. Ми могли разом там у кафе сидіти, розмовляти, навіть на вечорах, там, на капустниках, танцювати разом. Був такий контакт поміж педагогом і студентом, особливо мастаки. Мастаки не були свободні люди. Кожен мастак, там, живописець, там, скульптор набирав свою групу. От, він там приходив, давав завдання, глядів, говорили там об яких справах. І ми сиділи, працювали, не могли в будь-який час пойти там, на етюди, що свободні люди були. І от це дало вельми шмат. От, бо потім я, коли закінчив інститут, я поступив в університет. Я таке враження, що я трапив назад у совєтську школу. Я не витримав. Я год проучився, забрав документи. Там, де ви вчилися на журналіста? Так, на журналіста. І сказав гудбай. Я кажу, мені не треба. А історія нібито про ваше виключення перед випускними екзаменами за те, що ви сорвали газету на російській мові. Так це от розповідь про Танка. Мене виключали двічі по політиці. Перший раз, это я був вже на другому курсі, я йшов видатно, тому що мені було все, мені не треба було правити ні дикцію, нічого. Я йшов нормально, там мене, так сказати, виключили. Значить, я потім довідався, в чому справа. Була написана кляуза з боку другого педагога по майстерству,
Вот. И там было написано конкретно, что я антисоветский тип, и что я студентам казал, что коммунистов треба вешать на столбах. Я этого не знал. И один час мне выкликая ректор университета. Але вы гэтага не казалі. Ну, не казал, не, ну, это глупство. Я мог сказать другое, скажем, вот, але публично такие речи не говорятся. И меня влекает ректор Павел Васильевич Масленников, ведомый мастак наш, и каже, что же ты, молодой человек, вот такое говорите. Я кажу, я этого не говорил. Но як не говорил, вот, значит, написано то, вот, педагог, он мне это говорить, бо он был фактично сприяльний білорусщині. Я потім поаналізував, чому він мені це сказав. Я довідався все. И вот он мне такую моральчатый, он такой резкий человек был. И он каже, что ну что же вы такое говорите, вот на вас написала педагог, вы что не знаете, что говорить? Я кажу, я не говорил, это ну она ж написала. Вот. Вы что, не разумеете, як себе поводить? Сколько вам лет? А я виглядав на годи 3, старейший за себе. Я кажу, 19. У його, як кажуть москалі, одвисла челюсть. І він каже, сколько? Я кажу, 19. Иди отсюда. Иди отсюда. Вот. И просто вытурил меня. А мой сябра, Лявон Борозна, собрал за этим Масленником. Лявон Борозна был старейший. И он мне каже, Лявон, что Масленнику каже, ты знаешь, каже, какие сволочи. Хлопец, 19 год, и они на ему политику пришили, что он там это... Что... Вот. И он разумел, Масленников, что мне хотели вот это габье вытурить из института, потому что я был белорус, говорил по-белорусски, со студентами там робили отповедные поездки там, по музеях, читали там лекции свои, все. Але потім Максим Танк за вас заступився уже пазней. Это уже позднее. Я как раз пришел в этот институт, это 61-62 год, когда его начали громить, когда партия прислала своих представников туда. На проректора, там, на педагогов, на эту марксистскую философию. И вот эти люди начали поступово притискать студентов, вводить новые правила, так само выгонять хороших педагогов. Вот. У нас, скажем, ну это вот можно рассказать, у нас был такой педагог, такого, прислали его з ЦК, і він викладав історію КПСС. І от він заводив такі розмови провокаційні зі студентами, так бицем би, от він так само в нечому сумнівається, щоб студенти виказувалися. Студенти виказувалися. Ну, звісно, я виказувався. І тих студентів потім виключали, так і мене. Я от трапив на це все. Вот. І якраз от прийшов цей от період, коли громили наш інститут. И меня выгнали на улицу. Это был страшный период. Я тогда вельми великий голод вытерпел, потому что за советским часом теперешние люди этого не разумеют. Тоді ну, не було ж ніякої приватної власності, ніяких приватних бізнесів. Ніде нельзя було устроїтися на працю. Ніде. І коли дадено указання по партійних структурах, что этого на працу не брать, значит, ты будешь на улице, никто тебе не возьмет. Никто. У каждой организации был парткам, так сказать, партбюро, были коммунисты, габисты. Усюди был КГБист, який у отделе кадров там сидел. Немагчимо. И все, меня выгоняют зимой на улицу, и мне нема за что існувати. Я нигде не могу устроиться на працу. Я писал ранее там у Лим, там некий, бо гонорар можна було, не беруть ні одна газета. Усюди дадено указання. Все. А далі, не, послухай, і далі що відбулося? А де ж ночувати? Я йду в інтернет, а з інтернету мені вже все. Мені вже комендант, ми вас не знаємо, все, ви не маєте права. І хлопці, студентами з другого поверха звішувалися там, давали мені руку, підтягували, і я там на підлозі мог ночувати. Все мы были, ну, страшенно, все в вельми тяжком стане. И вот я этот час запомнил, потому что тижнями ничего в уроці не было абсолютно. Это вот полная безвыходность, никуда. А я же не мог поехать назад. Я же не мог. И мать ничего не ведала. Я матишка давал.
Тому що коли б маці довідалася, то це було велике розстройство. Я врешті-решт знайшов роботу. Але я витерпів такий голод, який, в житті мені вельми добре, що я його витерпів. Я просто ведаю, який стан чоловіка, який психіка, коли ніяких перспектив, і він бачить, що кінець. І коли ти голодаєш тиждень, нічого не їв, і коли ти глядиш, як люди інші їдуть в окне, у кафе, це, описывать я не буду, тому що Кнут Гамсун уже про это писал. Вот. Так вот, так, большевики. И вот я нашел работу. Рабочим никого не брали на 500, это было уже, хрущевские уже были гроши, это 50 рублей. Вот, минимум был 70, а там рабочим сцени 50 рублей. Там працювали різні п'яниці, бомжі там які, студенти підпрацьовували. От я знайшов цю роботу. Чим ви займалися? Я працював, тягав ці куліси, вішали, спектаклі, там, все. Приходив, на раніці в 6 годин я був там, пробував там на роялі грати. От, приходив раніше. Потім приходив, все це, випльовував всю ту чорну грязь, бо ти ж пилом дихаєш цими фарбами. Ніякого ж забезпечення, ні масок, нічого не було, абсолютно. Це така була жудасна справа тоді. От. І так це деякий час існувало. Потім знайшов другу працю, яка я. Так само 50 рублей платили. Ніхто туди не йшов. Це організаційна група музею, фотографом. Ніхто на такі гроші не пойде, тому що... Вот. І ще момент. У Совєтському Союзі нельзя було строїтися на працю без прописки. Вот коли у тебя прописки нема, тебя никто не возьмет, хоть ты гений, не важно. Вот. И вот этой вот загады ЦК, КГБ, отсутность прописки и Шкода мать, я же не могу поехать назад. И я в этом городе завяз. Вот отрималася, я кажу, така справа, що я прийшов і кажу, що вот так і так. Я вот студент, показую білет студентський, а він ще термін не згубив. А я ж уже не студент. Я кажу, що от, може, таку роботу. А їх нема людей. Добре, от, я устрою все поступово. І так поступово я поступив на мистецтвознавче відділення. Этого же института, праз год. Вот, на театрознавство. И вельми добре, что это, потому что мне это подобалося. Мне подобалось мистецтво, история. Там давали хорошую едукацію, я лічу, тому що, коли хочеш вчитися, то ти її отримаєш. Вот. І от уявіть собі ситуацію. Ми закінчуємо увесь курс, даємо опошний екзамен, і нам залишився тільки державний екзамен по філософії. Так? І потім оборона диплома. А так все, ми закінчили інститут. І всі ми збираємося і їдемо в ресторан відзначати. І от у вестибюлі ми всі студенти збираємося, такі всі довольні, всі раді, нарешті. І тут до мене підходить з ректората одна мадам, секретарка каже, вас викликають в ректорат. Добре, приходжу в ректорат. Сидить цей полковник і весь ректорат. І глядить на мене так злобно, на мене глядять злобно. Я думаю, що здарилося? Ректор, полковник виступає, каже, так і так, от нам поступило заявлення товариша Тамєшина, це був такий полковник замполіт, так само, научний комунізм преподавав. Вот. І він написав кляузу на мене, що быцем би у час некого там вечора ці капустника я там сорвав газету, яка була, і сорвав тому, що вона була на русской мові. Це повне глупство. Нічого подобного не було. Вот. Було написано, хто там. Вот. Хто буде розбиратися? Хто буде розбиратися? І от він мене, що вони говорять таке? Там же мене студенти чекають, ми ж поїдемо в ресторан. Вот. І він мені це зачитує. Я кажу, нічого подобного я не робив. Як же так? Вот это, і все. Итак, товарищи, значит, поступило предложение исключить студента Поздняка из института. Кто за?
все голосуют за. Коротко, за 5 минут решили проблему. І, видиш, я навіть так для мене я не усвідомив, що це було. Ну, я зрозумів, що, да, ну ясно, тут це розправа. Але ще ніяк так тяжко одразу було усвідомити. Ну, я вийшов, зрозумів, що ясно, розправилися. І виходжу і кажу своїм студентам, що мене виключили, я не поїду з вами. У мене не той настрой. Він каже, слухай, ти перевчився, тебе що з гумором не в порядку. Ніхто мені не повірив. Ніхто. І студенти на мене покривдилися, поїхали без мене в ресторан. Я домовився, що я не поїду. Ну. І тут була велика боротьба. Вот. Я не здався. Де я тільки не був, куди я тільки не грукався. Я до танка пішов. І танк ходив до того полковника. А як ви просто прийшли до Максима Танка і кажете, допоможете? Ну, танк ведав моєго діда, танк віленський інтелігент. Я знав, хто я такий. Я йому сказав, що так і так, що ми зі мною розправилися. Вот таким чином. Поможите мені. Я ходив к адвокатам, к юристам, і вони мені кажуть, що студентом ми не займаємося. Оказывается, в Советском Союзе студент не имел юридичного статуса. Студент мог, коли зимнее что зробили, писать только у министерства. Все. Он не мог себе оборонить, студент. І я, до речі, тоді довідався, але не ведав такое. Вот. І я ходив до танка. Все. Танк ходив до самого этого полковника, розмовляв з ним. А там же був старшина Верховного Совета. Это была ж фигура, кроме того, что я народный письменник. И полковник ему доверительно сказал, ну вы же понимаете, мы же коммунисты. Это же у него же антикоммунистические высказывания. Это все. Ну, знаете, танк мне что свое говорить. И он ему танку каже, ну вы же понимаете, было решение КГБ. Вот. Выключить вас. Да. То есть он сказал помилку. Это самый полковник, он думал, что тут он говорит с начальством, ну, танк, старшина Верховного Совета, коммунист, народный письменник, а тут некий там поздняк. И вот я ему сказал доверительно, что не можем, я уже решение КГБ. А танк сказал мне. Потім я ще ходив в другі організації, там ще студенти написали чомусь у комсомол. Я не був комсомольцем. Ну, написали туди. А пропановували увести у комсомол? Ну, так я б не мог кончити школу. Мене директор у 10 класі викликав до себе і сказав, коли ти не вступиш у комсомол, то ми тобі не дадим атестат. І ти нікуди не поступиш. І вони по те зробили. Вот. Я раївся з мамою, все, ну що, добре, поступив у комсомол, отримав атестат. Поступил в институт и выкинул комсомольский билет. Вот и все. Вот. Хотя так само за мной там еще ходили, там мне что. Знаете. Так вот, и он это сказал, потом мы написали, но я пошел цікаво в КСМ. Там сидит дамочка такая молодая. И вот, значит, она уже поговорила с этим. Вы знаете, вы там то сделали, вы там то. Как же это не робил? Послушайте, ну, так коли вам написали письмо, так вы меня обороните. Ну, вы там то. И одним словом, что, ну как мы можем сделать? Ну, как мы можем сделать, если было высшее указание? Я говорю, какое высшее указание? Я не могу вам это сказать. Ну, одним словом, я все-таки ей примусив сказать так аккуратно, что с КГБ. И это мне дало махчимость разнести это по всем свете. Я не мог танка подвести. Понимаешь, покольки сказала эта дама, вот, то я всюди казав, писал, выступал, где я письма, что это вот полковник Захаров сказал, что ему обязало КГБ. И через некий час, через несколько месяцев вытурили полковника Захарова на пенсию. А вы видите чему? Тому что он зробив помилку. Ты штатный работник КГБ, тебе сказали убрать этого студента, ты его убрал, и что-то нас завалил.
І прызнаўся, И што... признался. Знаете что, я дурак. Вы ўзгадалі свайго сябру Лявона Бразна, і ў 69-м годзе вы апублікавалі артыкул, вядомы «Заботьтесь о будущем, каб ратаваць нямігу». Гэта было, калі я не памыляюся, у газеце «Правда». І тады улады адрэагаваў Машэраў, і гэтую гістарычную забудову ўдалося ўратаваць. Як вам гэта ўдалося? Ці да вас прыслухаўся Машэраў сапраўды? Ну, не, это был такой темрашал, что такого не прислухивался. Там я зацікавився городом рано, ще, будучи студентом. На Мінськ старий, я його фотографував, вивчав. От, і коли його почали знищати, це ідея Машерова була. Знищити старий город, у першу чергу Нямігу. Вот. Ну, то старалися мы, студенты, ну, что могли сделать? Мы же абсолютно были бессильные. Вот. И тогда у меня возникла такая думка. Собрать подписи под листом среди белорусской интеллигенции, письменников, ведомых мастаков, артистов. И с этим листом выйти в Москву. Потому что перед своими мракобесами мы часто шукали допомоги ў Москве, як не дзіўна. Кажуть, Москва давала гэтую палітыку, каб нас знішчыць, але там мы маглі знайсці некаторых людзей, якія маглі б ім паківаць пальчыкам. І мы это ведалі. Так вот, я склаў гэты ліст і пачаў збіраць подпісы. І я пачаў збіраць подпісы. Я абышоў некалькі дзесяткаў людзей, ніхто не паставіў подпіс. З усіх вядомых людзей, не буду называць прозвішчы, ну, эліта. Никто из элиты не подставил ни одного подписа. Чому? Потому что ведали, что это супроть Машерова. Они побоялись. И один, кто поставил, мой сябра Левона Борозна, я кажу, Левон, ну ты поставил. И вот так этот артикул повинен был вести. Ну и что? Я вымушенный был этот артикул в газету «Правда» дать корреспонденту газеты «Правда». Бо просто в «Правду» послать нельзя было. «Правда» – это был другі орган після ЦК КПСС. Коли что написано в «Правде», неважно что, все, это закон. Ніякий Машеров ничего не мог зробити. Это, ну, теперь это дивно, але это было так. И у этих органов центральных, коммунистичных, у кожной республицы был свой корреспондент. От «Известий» был такий Матуковский, вот, а от «Правды» – Геннадий Буравкин. Ну, я пішов до Буравкина і кажу, так і так, поможіть. Він взяв, почитав цей артикул і каже, Зенон, я постараюся допомогти, але треба зробити редактуру. І він зробив редактуру. Каже, так резко, як написали ви, він не пройде ніяк, і тільки буде дрянно. І він зробив редактуру, я погодився. Артикул пішов, трапив редактору Зімяніну. Зімянін був некий час секретар ЦК УБССР. І ён, Зімянін, ён быў коротко, не шмат пасля вайны. І ён узяўся за тое, каб увесці беларускія школы, все каб па-беларуску было, каб развіваць беларускую культуру. Яго тут же забралі ў Москву на павышэнне. Это ўсюды бралі. Вот. Я казаў, Машерова ніколі не возьмут на павышэнне, бо он гробіў тут мову, все. Он очень хороший парень для іх. Тому яго тут і пакінулі. Так вот, Зімянін быў рэдактарам «Правды» на той час. І яму трапіў гэты артыкул. Ён на это паглядзеў, кажа, о, так я гэта добра ведаю. Сапраўды, гэта старая архітэктура, гэта трэба пакінуць. І тут же падпісаў друк. І тут же пайшло. Там мне расказвалі ўжо тыя людзі, якіх я ведаў, бо там жа у ЦК ж працавалі некаторыя нашы пісьменнікі, ну, на маленькіх пасадах. Іх спецыяльна бралі, каб, ну, паказаць, што тут у нас амаль дэмакраты. Вот. І я ведаў, што калі Машеров это прачытаў, ён лётаў ашалены, просто ашалеў. Настолькі яго это, бо это ўсё, ён не мог далей знішчаць эту Нямігу. І ён крычаў, мы знаем, кто такой, мы не знаем, кто такой Пазняк, но мы знаем, кто такой Борозна. І ў выніку Лявона Баразну пры невысветленых абставінах забілі. Як гэта было? Так. Вы думаеце, гэта была помста? І як толькі забілі Баразну, пачалі разбураць Нямігу.
У 69-му годзе быў артыкул, на 3 гады мы прыпынілі разбурэнне Нямігі, і яны нікуды не маглі дзецца, гэтыя цекісты, таму што, ну, правда ж напісала. Вот. І тут, конечно, я таксама адчуваў і супраць мяне ўсё. А Леона Баразно зрабілі правакацыю. Просто зрабілі такі від, што быццам бы на жанчыну напалі два. Там ён пачаў абараняць, і яны яго забілі ножом. Вот, ён там міліцыю выклікаў, і міліцыянеры там ножом паранілі. Вот. Ну і потым, адным словом, Машэраў меў магчымасць неяк з гэтым разабрацца, але ён так ненавідзеў, што ён не ўключыўся, бо мы пісалі Машэраў. Вот так адбылося. Это адбылося 15 жніўня 72 года. І ў гэты ж год пачалі разбураць Нямігу. Супадзенне такое. Вот, адбылося. Так што Машэраў Нямігу разбурыў. Это яго цік быў. І хацеў яшчэ разбурыць верхні горад. Ішла вялікае змаганне. Я ўжо ўвайшоў поўнасцю ў гэту барацьбу. Вельмі шмат было напісана. І ў Маскву я ездзіў. Все стараліся. Все сілы, якія можна было. І Траецкае прадмесце. В Траецкім прадмесці я быў у кожным доме, у кожнай кватэры. Я ведаў кожного чалавека. Вот. І подпісы збіраў. І іх пачалі разбураць. Траецкае прадмесце. Разбурылі лазню 17 стагоддзя. Але ў апошні момант мы гэта все-таки прыпынілі. Вот. Таму гэта была вялікая барацьба за стары Менск. І калі трошки нешта асталося ў старым горадзе, ў верхнім горадзе і Траецкае прадмесце, якое пачалі рэстаўраваць, то гэта вот наша барацьба, каб мы не змагаліся за гэта. Старого горада в Менску не было. Было б тое, што з Нямігай вот знеслі, і ніхто не памятае, як гэта выглядае. Вот такая было змаганне за стары горад. Хацелі заадно знесці тэатр Янкі Купалы. Таксама. Но это вот дзякуючы этому лісту о правду. Гэты дом пакінулі. У тэатры Янкі Купалы адбыўся ўсебеларускі кангрэс. Это гістарычны дом. Але там і бальшавіцкія розныя з'езды адбываліся. Мы рабілі ўпор, што тут ужо товарищи камуністы собирались. Вот. Ну, а тут была і дыпламатыя, і барацьба, але частку старого горада удалося захаваць. Вот. А чаму Машэраў ведаў Лявона Баразну? Таму што Лявон Баразна быў галоўным мастаком мастацкого фонда. І яму было даручана да тысячагоддзя Менска, это 67 год, падрыхтаваць афармленне горада. І ён падрыхтаваў гэтае афармленне ў беларускім стылі. Ну, выдатна зрабіў усюды па-беларуску, там, ну, ўсё. Машэраў это поглядел, он так: товарищи, что же это такое? Это же оформление пахнет каким-то националистическим душком. Вот, а Лявон присутнічаў, пачаў, ну, доказывать свое, аспрэчваць. Машэраў успыліў, там он пачаў кричать и сказал, что немедленно убрать этого художника. И его тут же отхилили до этой працы, и он запомнил Лявона Баразну. Вот. Это был страшный тип. Это не тая размова, але это был страшный тип. Это был перший русификатор, який знішчыў усе беларускія школы. То бок у вас выключна негатыўнае стаўленне да Машэрава? Яго можна параўнаць толькі з Лукашэнкам. Это страшны тип быў. Для беларускай культуры это быў русификатор, які вынішчаўся на карню. Вот. І, звычайна, вот, скажем, быў Мазураў перад ім. Мазураў, у яго была месніцкая психология. Он старался поднять республику. Вот эту экономику, это вот все эти заводы, это Оршанск, все это поднял Кирилл Мазуров, Кирилл Трофимович. Вот. И он поднимал Украину. Хрущев, когда приехал на 40-годдзе БССР, то Мазуров робил доклад, ну по-белорусски все было. И Хрущев кричал там в зале, кричал просто в зале: что он там говорит, ни черта непонятно. И после этого Мазурова забрали в Москву на повышение.
Гэта метад было, калі нейкі дзеяч там камуністычны, ён дапамагае сваёй нацыі, ну хоць чым. Все, яго тут жа бралі на павышэнне і все, а прысылалі якого-небудзь там, які ўсё гробіў. Так от Машэраву мы казалі, што яго ніколі не возьмуць у Москву, тому што ён вельмі добра гробіць беларус. Так і атрымалася. Вот. Так что вот тут такая история. Но это особная история, не будем увязываться. Я это добро ведаю. И не только с аргументами, но и с документами. У Машарова идея была. И эту идею начали оживлять. И завершил ее Лукашенко. Это идея неперспективных вёсок. Это частку вёсак павінны былі знішчыць, перасяліць насельніцтва у другія вёскі. Вот. І такім чынам узбуйніць населеныя пункты. Гэта было ў 1964 годзе. Там надрукавана было все гэтыя планы. Значыць, павінны былі, у Беларусі было на той час 34 тысячи вёсак. Па машараўскім плане павінны былі пакінуць 9 тысяч. Остальное павінна было знесена. І гэтую ідэю пачалі ажыццяўляць. У многія вёскі ўжо не ездзілі аўталаўкі, абразалі свет. І толькі некія ўжо старыя людзі аставаліся, якім не было куды ехаць. І гэта пачалі ажыццяўляць. Але это не ўдалося ажыццявіць па двух прычынах. Па-першае, на гэта вялікія сродкі трэба было, а сродкі адпускала Москва. Так? А Савецкі Союз быў у крызісе якраз. Ну, што тут гаварыць? Наладан дыхалі. Вот, инфляция уже начиналась и все. Вот. Ну и другий момент, что Машеров утрапіў у дарожную катастрофу и так само загинуў. Вот. И тому гэты план прыпыніўся, знішчэння вёсак. И кто его ажыццявіў? Лукашенко. Вот он это городки, вот это вёски, вот это знішчэнне вёски, вот, завершил Лукашенко. Вот он это зрабіў. Вот одна політика, якая йшла ад ГБ. Потому что Машаров это был гебіст. Вот он там партизанским отрядом кіраваў, все это шмат там легенд написано. Я знаю добра, я размаўляў з людзьмі, якія ведалі яго дзяцінства. Яго бацька, до речі, быў пратэстантам і быў прэсвітарам. І он там подносил, калі збіраліся тайна, Петя Машаров подносил там вайвакі, это самое, бо людзі ходили слушать. И что з яго атрымалася? Что выросло вот з этого человека? Вот. Так вот, гэтая ідэя знішчэння вёскі пачаў Машеров, ажыццявіў Лукашенко. Вот у тым стане, у якім фактычна зараз беларуская вёска знішчана. Знішчана там, калі там нехта народзіцца, што яму рабіць там? Што яму рабіць? Вот. Ад этой вёскі нічого не засталося. З той вёскі, якая яшчэ была у 60-х годах, выходзілі пісьменнікі, выходзілі акадэмікі, выходзіла эліта. Яны неслі беларускую мову, яны мелі сведомасць беларускую, яны атрымлівалі адукацыю. Вот. А цяпер што ідзе з гэтых вёсак? Бандыты, амонаўцы. Вот што, таму што там ужо знішчана. Так вот, перед нами, перед нашим новым пакаленнем, велізарная будзе задача падняць нацыю на той основе, якую ўжо напрацавала некалі вёска, якую напрацавала інтэлігенцыя, навука, літаратура на гэтай аснове. А этнічная вёска зараз амаль нічого не дае, акрамя амонаўскіх бандытаў. Вот што нарабілі Машаравы і Лукашэнкі. Мы сёння узгадуем выбітных пісьменнікаў, з якімі вы асабіста сябравалі. Максім Танк, Уладзімір Карабкевіч, які, дарэчы, казаў, што вы будзеце добрым такім спасобным хлопцам, такія ён успаміны пра вас пакінуў у дзённіку. Я б хацеў бы запытацца ў вас, як вы пазнаёміліся з Васілём Быкавым? Ну, з Васілём Быкавым я пазнаёміўся позна. Бо з Караткевічем то мы так как бы дружили трохи, пазнаёміліся з ім у 64-м. А з Быкавым пазней, толькі тады, калі Курапаты я напісаў артыкул, тады мы з ім пазнаёміліся. А так я ведаў, чытаў яго. У пачатку 60-х яго травілі вельмі травілі, і потым, відаць, зразумелі, што лепш яго прыласкаць. І далі яму ленінскую прэмію. І перасталі травіць. Але гэтым Быкава не купілі. Быкаў як быў, так і застаўся.
Вот, тому що таких письменників, як там. Ён вас натхняў нейкім чынам? Ну, я вам скажу, до сённяшняга дня я адчуваю недахоп Быкова. До сённяшняга дня. Мы з ім, я заўсёды трымаў дыстанцыю, бо ён усё ж такі, другое пакаленне, на 20 гадоў за мне старэйшы. Вот. Але адносіны былі вельмі добрыя. І ў многіх пытаннях я проста адчуваў яго такую, маўклівую падтрымку. І ён, правда, і пісаў вельмі добра пра мяне. І калі кололи фронт, раскалывали, фронт раскололи, это была вялікая гэбаўская акція, як я называю, разам з Вікам, то у Быкова ўзнікла пытанне, а што ж рабіць? Ён быў у фронце. І я зразумеў, што такому чалавеку, як Василий Владимирович, не можна заставацца ўжо ў фронце. Ні ў адной палавіне, ні ў другой. Таму што это сведчыла аб тым, што такі вялікі пісьменнік прыняў некую частку. Так выходзіць. Калі ўжо збан раскалолі, як кажуць, то можа яго склеіць, але это ўжо не пасуда. І я разумеў, што Быкаў прыме рашэнне проста выйсці, і выйшаў. Ён увогуле адышоў ад фронту. Это правільнае было рашэнне, но ён вельмі перажываў. Ён, можа, думаў, ён не ведаў, якая будзе моя рэакцыя. Вот. А я ж быў за мяжой ўжо. Вы падтрымлівалі нейкія кантакты? Конечно, мы падтрымлівалі, там абменліваліся паштоўкамі, часам званілі, даволі рэдка, але ўсё ж таки падтрымлівалі. І вот калі адбыўся гэты раскол, там некае пытанне трэба было, каб ён дапамог. Я яму пазваніў, а ён так неяк неўпэўнена гаворыць, кажа, што я тут уже, кажа, за мяжой, я уже трохи тут здароўе, уже адышоў, так, акуратна пачынам гаварыць. Я кажу, Василий Владимирович, вы вельмі правильно зрабілі. Вы разумееце, што вам нельга было, вы што зразумееце самі. Я вас абсолютно падтрымліваю, што вы выйшлі з фронта ўвогуле. Пасля таго, як раскалолі, вы не маглі быць, я ж так разумею. І Быкаў, як дзіця, правда? Вы так думаете? Вы знаете, непасрэдны быў чалавек, ён перажываў, і ён тут это... І я зразумеў, што ён это моцна перажываў, думаў, што не ведаў маёй рэакцыі. І потым, недзе праз год, мы з ім спаткаліся ў Празе у рэдакцыі «Свабоды». І я неяк па калідоры ішоў, неяк там спыніўся, і раптам падыходзіць Быкаў, і так мне кажа па-ваеннаму: «Зенон Станиславович, я хочу вам сказаць, каб вы ведалі, я вас падтрымліваў і буду падтрымліваць. Я разумею вас і все-то». І это так раптам мне гаворыць. Я кажу, Василий Владимирович, я ў гэтым не сумняваюся. Вы не падумайце, што я што... Такі у нас былі адносіны. Ён перажываў, што я неправільна яго ацаню. Такі быў чалавек. І таму шмат яшчэ было выпадкаў, калі нават яго маўчанне, яго дух, яго прысутнасць нам это дапамагала. Разумееце, калі час, калі жыў Василий Владимирович Быкаў, калі жыў Барадулін, калі жыў Геннадзь Бураўкін, свет быў нейкі завершаны. Мы адчувалі прысутнасць, сілу гэтых людзей. А цяпер, калі іх няма, адчуваеш сябе нейкай сіратой. Яны вельмі патрэбныя былі. Цяпер яны былі б вельмі патрэбныя. Вельмі патрэбныя. Бо змянілася пакаленне. Цяпер зусім не тыя людзі. Так што Василий Владимирович гэта быў той чалавек, на якога ў разе патрэбы можна было б аперціся, як на рыцарскае кап'ё.
Яшчэ адзін пісьменнік, з якім у вас, што праўда, няпростыя адносіны. Прынамсі, так ён мне сам асабіста казаў, Владзімир Нікляеў. Гэта, напэўна, было звязана ў тым ліку, што ў сярэдзіне 90-х ён быў, скажем так, на кароткай наге з Александром Лукашэнкам, а пазней у 2010 годзе ён ачоліў кампанію «Гавары праўду» і пайшоў у прэзідэнты. Якія зараз у вас стасункі з Владзімиром Нікляевым? Ніякіх адносін у мяне з Нікляевым да эміграцыі не было. Я яго ніколі не бачыў. Абсалютна. Я ведаў, што ёсць такі паэт камсамольскі, можа, і нядрэнны. А я з ім ужо бачыўся, калі у яго ўзніклі там праблемы, і ён прыехаў у Варшаву. Ён нейкі час як бы ў нейкай эміграцыі быў. І тады мы з ім пазнаёміліся, ён прасіў там, каб можа, яму паспрыяў, но я стараўся там, колькі мог паспрыяць, але ён абсалютна не арыентаваўся ў палітыцы. Вот то, што ён пайшоў, это «Гавары праўду», ўсё, это не трэба было рабіць, это не яго. Бо, разумееце, у палітыцы, палітыцы трэба мець веды, там, волю, ўсё, але самае галоўнае, трэба мець слых, як у музыцы. Калі слыху няма, музыканта не атрымаецца. Вот приблизно так и было с Нікляевым, што ён як патрыёт, ён хацеў памагчы, ён пайшоў, но атрымалася, як атрымалася. Вот. Калі это былі выбары ў 2010 годзе, я пробаваў неяк паставіць на яго, каб неяк, як кажуць, прабіць тую сітуацыю. Але я не разумеў, ён звязаўся з тымі людзьмі, з якімі не можна, з агентурай проста. Яны яго кінулі ў апошні час, і на яго напала ОМОН, збілі. Я прысутнічаў пры гэтым і быў на гэтых падзеях акурат. Збілі, потым выкрылі яго з бальніцы. Што добра, што не зрабілі так, як з Карпенкам. І ён проста не разумеў, ён, відаць, і не разумеў, што такое можа быць. Таму, на вялікі жаль, ён пацярпеў шмат, і не знаю, ці якія вывады з этого зрабіў, але я зрабіў вывады такія, што ён, відаць, хорошы хлопец, але палітыка абсалютна не яго справа. Это мець чыста патрыятычнае перакананне, это не значыць, што ты яшчэ добра зробіш у палітыцы. Все ж таки трэба, кажу, мець гэты слых, мець веды, мець волю, вопыт, мець шмат што. Я такіх шмат людзей бачу. У нас быў такі хадыка, профессор, доктор, абсолютно, медведь наступил на одно место, абсолютно не разумеў элементарных ситуаций. Тому я добра до яго адношуся, до Нікляева. Я разумею, што ён пацярпеў за добрую справу, там усё. Але это была не яго рэч. Там калі 20-е гады былі, 20-й год, ён вясёлы такі, гэтых самых грыбоўскіх этих сучак, якія цалавалі этих самых бандюг, кветкі ім дарылі ўсё. І ён з імі такі давольны, фотаграфуецца, смяецца. Ён, відаць, думае, што робіць добрую справу. Таму вот такая рэч. Палітыка – гэта мастацтва, панове. Гэта мастацтва немагчымага. Яшчэ адзін чалавек, з якім вы так ці іначай звязаны, гэта Івонка Сурвіла, старшыня рады БНР. Якія у вас адносіны, ці вы падтрымліваеце іх? Не так даўно спадарня Івонка таксама адзначала дзень народзення. Так, 11-го, здаецца, я ў гэтым месяцы. З Івонкай Сурвілай у мяне хорошыя дачыненні. І, як кажуць, ад самага пачатку. В 1961 годзе я быў у Канадзе з дэлегацыяй фронта, мы там пазнаёміліся. Вельмі добрыя у нас былі стасункі, размовы, асабліва з яе мужам, Янкай Сурвілай, не жыве ўжо. Яна узначальвала чарнобыльскую ініцыятыву ў Канадзе, шмат памагала чарнобыльскім дзецям, малайчына. А потым, калі я апынуўся ў эміграцыі, то там была такая праблема. Па-першае, в 1961 годзе, калі я быў, яшчэ ж быў Савецкі Саюз, у 91-м, прабачце, бо я быў у красавіку.
Ну, але меркавалі так, а што будзе, калі вот ўсё ж такі, ну, вот Беларусь будзе незалежна, як будзе рада БНР, і все. Ну, размовы потым і пазней, калі ўжо Беларусь мела незалежнасць, то я кантактаваў з Барысам Рагулем, это намеснік старшыні рады БНР, які быў Сажыч тады, і казаў, што катэгарычна пакуль не можна здаваць свае паўнамоцтвы, таму што ўлада заставалася ў камуністаў. Невядома, чым это кончыцца. Катэгарычна. Там быў потым паслом такі Краўченка, ён іх нагаварываў, там, каб аддаць паўнамоцтвы ўраду Кебіча. Ну, ведаеце, Краўченка то быў партыйны функцыянер. Вот. І ўсё ж такі рада БНР прыняла маю пазіцыю, што паўнамоцтвы здаваць не можна. Вельмі добра зрабілі, бо украінцы здалі. Вот. Ну, у іх трошкі лягчэйшая была сітуацыя. Вот. У іх, кажуць, быў Краўчук. Вот. Но, тым не менш, можа, таксама трошкі паспяшаліся на той час. Дык вот, калі я прыехаў у 96 годзе ў Штаты, то на 97 год была прызначана сесія Рады БНР. Справа ў тым, што Сажыч, які быў старшынёй Рады БНР, ён не задавальняў многіх, ён нічым не займаўся. Ён паехаў у Фларыду, быў на пенсіі, там жыў у Рады БНР, займаўся Барыс Рагуля, намеснік. А яго нічого не цікавіла. Ён нармальны быў чалавек, но это не яго было просто. Вот. І таму там была такая праблема. Ну, а хто ж будзе старшынёй? Супраць Сажыча былі ўсе. А са мной гаварыў Рагуля. Я яму кажу, што так вы будзеце? Не, кажа, ён не згаджаецца. Ён прапаноўвае, каб уступіць у Раду БНР і каб я быў. Я кажу, это фантазія. З этого нічого не будзе, таму што Рада БНР – гэта не дзеючы палітычны орган. Гэта орган, так сказать, легітымны орган, але это орган сакральны, музейны. Просто прадстаўнічы. Ён прадстаўляе ідэю, ён прадстаўляе гісторыю. Ён не дзейнічае ў палітыцы. А я дзейны палітык. Мне дыхаюць у патыліцу, за мной фронт. Я ж не магу кінуць дзеючую палітыку. Таму я катэгарычна кажу, вы нават не прапаноўваеце. Я не буду вступаць ні ў раду, нічого. Ну і такая была гаворка не толькі з Рагулем, там і з другімі, там і з Кіпелем, і з Запруднікам. І была праблема, хто ж тады будзе старшынёй рады. Ну, яны павінны былі вырашыць, паколькі не хацелі Сажыча. І вот мы прыехалі на эту сесію Рады БНР. Сергей Навумчык прысутнічаў, дарэчы. Вот. Я ўжо неяк праявіў ініцыятыву, каб перад сесіяй прыехалі раней, гадзіны на 3. І каб усе сабраліся і вырашылі, што будзе на сесію, но я ж меў нейкі ўжо вопыт партыйнага кіраўніцтва. І кажу, што паслухайце, дык а хто ж будзе? Сажыч? Не, Сажыча яны супраць. Дык хто будзе? І это была доўгая размова. І вы разумееце, ніхто з тых людзей, якія маглі быць, яны не хочуць. Ні Запруднік не хоча, ён бы мог быць. Ні Кіпель не хоча. Не, ты самы, там нават Юрку Азарку прапаноўвалі ўсім. І Рагуля Барыс не хоча. А Рагуля там моцны, это наш афіцэр, это які кіраваў БКА. Вот. Ну і што? І тады я кажу, што ну што, застанецца Сажыч? Не, Сажыча мы не. Дык кажу, праз гадзіну, праз паўгадзіны будзе сесія. Вы што будзеце рабіць? Ну і тады такая была сітуацыя, што я кажу, давайте зробім перапынак. Зрабілі перапынак. Я падходжу да Івонкі Сурвілай, кажу, Івонка, сітуацыя такая, што можа быць поўны правал. Таму што некаторыя хочуць здаць паўнамоцтвы, некаторыя ўжо казалі пакласці раду ў труну, ну я ж ведаю, якія былі размовы. Таму што ўжо ёсць вольная Беларусь, усё, людзі не арыентуюцца. Вот, трэба нешта рабіць. А што рабіць? Я кажу, Івонка, я вас прапаную. Загаджайцеся. А хто я такая? Я не магу. Як Чарнобылем, як хто это? Словом, ну, калі ў кніжным выніку я ёй гаварыў. Кажу, я прапаную
но вы не адмаўляйцеся. А я это разумеў, што калі я прапаную, вот яна сядзіць і ўсе, ніхто ж супраць, у вочы ж ніхто не скажа, што супраць. Это, да рэчы, хорошая кандыдатура была, таму што яна працавала ў парламенце, яна ведала правілы парламенцкія, яна кончыла Сарбону, яна ведала мовы, выдатна працавала на радыё, і хороший выгляд быў, яна інтэлігентная, умела гаварыць. Вот то, што трэба для рады. І калі я вот это прапанаваў, все, і Івонка пагадзілася, все прайшло. Зенон Станіславович, перад самай эміграцыяй я ведаю, што вы судзіліся з Александром Лукашэнкам і нават выйгралі гэты суд. Як гэта было? І ў чым была справа? Ну, справа была такая, что Лукашенко – это своеасаблівы психотип. Все это бачили, його, до речі, ніхто не поважав там у Верховному Совете. Тому що він на раніці говорив одно, а після обіду говорив одворотне. Вот. Постоянно лез до микрофона и хотел некую засвідчити свою там значность. Так вот, это Лукашенко выступил от микрофона и сказал, что Позняк на площади звал всех ехать воевать в Чечню, как Беларусь уступила в эту вот войну, ехать дельничать в этой войне. А я этого не говорил, конечно. Это просто придумано было. И придумано, ему подсказали с ГБ, видать, сказать. Чему это сказали? Потому что наши вот завоевы фронтовские, это, ну, первое, это, что Чернобыль, чернобыльское законодавство, мы подняли эту тему, и потом мы вернули с горячих кропок с Кавказу белорусских офицеров, белорусских солдат. Это наша была политика – вернуть людей с чужой войны. И у тим ліку з Чечні. І раптом він виступає і говорить таку річ, що Позняк, говорить все наоборот. Той час, коли ми вертаємо своїх білорусів, що от їдьте воювати за чужую війну. Ми шмат вернули. Я особисто дзвонив там і в Мурманск, і некоторим генералам, які ведали, що вони білоруси. Вони вернулися. Вот. Ну і коли таке було сказано на всю Білорусь, ну, це політичний поклеп. Я уже не могу молчать, бо как это было нечто другое сказано, ну, неправда и все. А это вздейниче на всех белорусов. А, так Позняк закликая воевать, ехать туди, розумієте, що? Это обов'язково повинен бути з моего боку отказ. И тому я подал в суд. И выиграли его. Я подал у Верховный суд, поскольку он был президентом уже. Вот. И наместник старшини Верховного суда такий Міняц. Вот. І він взявся за цю справу. Я довго з ним говорив, він боявся, відчував. Я кажу, що слухайте, ну є ж закон, є ж право. Вот. Ви повинні його виконати. Нічого не придумайте. Вот. Ви виконуєте просто це право. І він побачив, що со мною ж так само справи непрості. Я ж депутат і керівник опозиції. І за мною ж так само стоять люди, які, кажуть, не шикамлити, так? От. І суд відбувся на білоруській мові. Мой адвокат була Дударова, Надія. Вот. І було вирішено, принесено така виснова, що це була образа, це був поклеп, і суд Верховний обов'язав його принести мне публічне пробачення по радіо телебаченню. Я чекав. Він виступив по телебаченню, нечто мямлю, ну, конечно, я понимаю, это Позняк такой. Конечно, я не про, я извиняюсь, но он такой. Вот так-то слово прослужив. Фактично пробачення не принес. Але, ну, промямлю нечто. Но справа не у тим. Справа в тим, що його поставили на місце. Тоді він ще не був такий, як тепер. Вот, йому це показали, де його місце. І він на цьому місці відігрався. Потім. Це помслива істота. Вот. І, звісно, ну що ж, коли б, скажімо, можна було, ну не знаю зараз, яка ситуація, це пройшло вельми шмат часу, те, що були в 90-ті роки. Вот. Так от таким чином. Потім є ще один момент, такий приватний.
Лукашенко чамусьці, калі вот узнікалі нейкія, бо як ён толькі паявіўся ў Верховным Савеце, мы яго запрасілі там ад фронту, ўсё, каб ён удзельнічаў не толькі там у падрыхтоўцы рэгламента. І мы ведалі, як чалавек рэагуе, як ён дыхае, як што, мы яго бачылі. Вот. І я проста так заўважыў, што чамусьці, калі вот са мной ён дзервянее, што яго недобрае робіцца. Ён вас баяўся ці як? Не ведаю. Но ён дзервянеў. Ён не мог сабе, ну цяпер не мог сабе дазволіць назваць мяне там на ты ці там Пазняк. А Зенон Станіславович, разумееш? Вот. Яго это психотип. Чалавек, ну, хворы на адпаведную психічны недахоп. Нейкія ў яго такія, шмат у меня пэўны вопыт быў з ім. Вот. І таму, калі я падаў у суд, я думаю, што ён адчуў, што это сур'ёзна. Ён проста, ну, яшчэ не меў сілы, каб это ўсё перавярнуць. Вот. Таму суд быў маю карысць. Вот. Калі вы ўжо тады ад'ехалі ў 96-м годзе, вы планавалі вярнуцца ў хуткім часе, ці у вас был абсалютна упэўненасць, што гэта адбудзецца не хутка? Я вярнуўся праз месяц. Я не думаю, што это надоўга. І практычна, ну, я тады, калі вярнуўся на чарнобыльскі шлях. Это была цэлая гісторыя, безумоўна. Проста людзі, якія спрыялі мне у верхніх структурах улады, яны фактычна стварылі сітуацыю, што мяне не забралі. Вот. Это не буду тут расказваць, таму што трэба падрабязна расказаць. Але асноўнае, яны атрымалі, я прыехаў, а інфармацыю ГБ атрымала на гадзіну пазней. І не было каму мне хапаць. Вот, а я ведаў, што это будзе, таму што я ўжо зафіксаваў іх у Варшаве, я зрабіў памылку. Одну ў Варшаве. Калі ты зашоў цягнік, не падходь да вакна. Я выпадкам падышоў, сустрэўся поглядам, ідуць два чалавекі, а раз, і мы сустрэліся поглядам, і я ўсё зразумеў. Просто я па тыпажу зразумеў, што мяне зафіксавалі ў якім вагоне. Вот. Там потым была цэлая гісторыя. Пераганялі ў другі вагон. Это такія рэчы, калі пачынаеш расказваць, людзі не будуць верыць. Вот. Но тым не менш, я прыехаў у Менск, і мяне не змаглі схапіць. Я хутченька тут же на таксі, бегом, вот, злавілі таго таксі, таксама таксіста, дапыталі, куды я паехаў, усё, но ўжо было позна. Таму што тут же фронт прыслаў мне Ахову, і Ахова была чалавек 30. Я на дэманстрацыю ішоў у акружэнні. Тады машыны пераворачвалі, тады вот это была тая дэманстрацыя. Тады, калі хвілю маўчання пра Дудаева, я сказаў, вот, это быў той час. Вот. І тады, значыцца, яны павінны мяне ўзяць былі пасля мітынга. І я то сам разумеў, што яны будуць браць мяне пасля мітынга. У нас быў, ну, наш аўтобус, наша група, там 9 чалавек, але быў адзін чалавек, які ведаў гэта, мне не сказаў. Ну, таму што ён быў звязаны сам з органамі. Вот. І вот мы сядаем аўтобус і едзем у сядзібу фронта. А сядзібу фронта, это по майму настаянню, краты жалезныя на вокнах былі зроблены, дзверы былі зробленыя стальныя, а зверху набіта дрэвцам. А яго і граната не ўзяла па тыя дзверы. Все было зроблена, ведаючы, з кім мы маем справу. І вот мы едзем гэтым аўтобусам і прыязджаем круглую плошчу, і я бачу, што ззаду аўтобус з ОМОНам едзе. Значит, недзе тут мяне будуць капаць. Вот. І вот мы пад'язджаем тут да Даўгабродскай. І ситуация такая, что загарэўся зялёны агонь, светафор загарэўся, бо машина стала, паколькі быў чырвоны, загарэўся светафор, і наш шофёр паехаў, і тут же за нами на перарэз кінуўся гэты ОМОНаўскі аўтобус. І ОМОНаўскаму аўтобусу пад ногі выбежаў сабачка.
Собачка вийде. І автоматично шофер затормозив. Это было там, несколько секунд. Мы поспели проскочить на светофор налево, а тут же за 100 метров наша садиба. Мы ускочили, двери забаррикадовали, мы приехали, и все. Нічого зробити не можуть. От який випадок. Знаєте, шмат є таких ситуацій со мною було, коли подіями керувала вища Господня сила. Це собачка. Это мой порятунок. І реакція чоловіка. Ну і потім до вечора, до позднього вечора, ОМОН там стояв, потім вони пішли на штурм. Нам удалося про Чорний ход там вийти, там ціла історія. Це вже не буду розказувати, я це писав про це. Але, така історія з приїздом. Що перший раз я приїхав, і зрозумів, що тут я не можу бути ніяк. 8 днів я був на конспіративній квартирі, бо коли у 95-му році провели ті вибори, коли вже знищили стяг і герб, то ми зрозуміли, що буде знищення культури, нації, все. І на Сеймі ми прийняли рішення по моєму потребуванню, щоб усе керівництво підрихтувало конспіративні квартири, подрихтовали кур'єрів, бо телефони будуть відключені на всякий випадок. Ми рихтувалися до того, щоб будуть нас громити. І тому конспіративні квартири у мене були несколько в Мінську і в інших городах. І це дало мені можливість протриватися. І потім я виїхав про Смолянськ на Україну. Там так само була ціла історія, але виїхати вдалося. А вже потім сенс, який мог бути приїжджати сенс? Потім ми довідалися через людьми, які варті довіру. Це були високопоставлені чиновники у Компартії, які нам повідані. Бо шмат людей нас підтримували там. Я виходжу, скажімо, під час виборчої кампанії виходжу з тролейбусу, до мене підходить майор, який працює в штабі БВА, так от оглядається, каже: Зідон Станіславович, многие з нас вас підтримують. Все це. Вони вже заявляли, вони не знають, хто виграє вибори у підтримці. Так от, тут така ситуація, що ми отримали, я і Наумчик, ми отримали звістки, що з нами будуть робити. Значить, по сьогоднішній день є розпорядження Лукашенки на межі, при пересеченні межі затримати Наумчика і мене. Это распоряжение. На меня криминальная справа заведена. Я не веду, можно и теперь існує. Мне тут не цікавить. Але Сергій Наумчик акурат таки апошнім часам, яшчэ перад 20-м годам, ездзіў у Беларусь. У вас не было жадання поехать? Сергей Наумчик отримав громадянство, и он поехал. И это был той период, такий, як називався лібералізація. Тепер він вже не поїде. Вядомо. Це був такий короткий період, який він використав. Коли поїхав би я думаю, нечто зробили. Тому що, я не сказав саме головне, от того чоловіка, який контактував з цим полковником пожежної служби, він довідався конкретно, що указання в усне дадене, письменне, що затримати, а в усне дадене при оказании сопротивления стрелять на поражение. Вот так, мне могли бы запросто, коли б я б, конечно, там глупости не робив би, але коли б, допустим, такое здарилося, стрелили по потилиці і сказали б, сам себя стрелил. 28 гадоў у эміграцыі – гэта досыць шмат, это для некаторых, напэўна, цэлае жыццё, і некаторыя вас крытыкуюць за тое, што вы нібыта знаходзіцеся ў міграцыі, нічога не зрабілі для Беларусі. Што б вы маглі ім адказаць гэтым? Нічого не хочу. Я не хочу говорить на этой глупости. Тому що усім ясно, що я зробив. Всім зрозуміло. З-за межі керував партією, керував фронтом. Вся ідеологія, всі, як кажуть, потім на кожній соймі я писав доклад. Потім ми контактували про політкомітет, ми контактували по скайпу. Я виступав, то ж все відомо. Потім ті ідеї, які я пропонував і в політиці, і потім ідея Куропатова, створення народного меморіалу.
І все это жыццявіла наша партыя. Вот. Таму я лічу, што это адзін з унікальных такіх фактаў у палітыцы, калі старшыня за мяжой здолеў, так сказаць, палітычна і ідэйна кіраваць партыяй. А у Беларусі быў намеснік, мой намеснік, Юрий Адамович Беленькі, які кіраваў самімі дзеяннямі партыі. Ён быў важная фігура, тому што ён кіраваў усей, так сказаць, арганізацыйнай усей справы. А ўся палітычная ідэйная, мы згаднялі кожны сойм, мы кантактавалі. І кожны сойм, кожную падзею, кожную мы кантактавалі. Вот. Таму тое, што зроблена партыя, зроблена там намі, за мяжой, гэта вядома. Вельмі часта, дарэчы, у Фейсбуку альбо ў іншых сацыяльных сетках разграюцца спрэчкі вакол вас альбо вакол вашых выказванняў, і вашыя паплечнікі па партыі. Часам так бывае, здараецца, што не заўсёды вядуць такія інтэлігентныя размовы, як мы зараз з вамі вядзем. Ці вы бачыце ў гэтым нейкую праблему? Тыя людзі, якія ў партыі, якія ў кіраўніцтве, яны альбо не вядуць такіх размоў, але вядуць іх інтэлігентна. Это люди опытные, яны были депутатами. Вот Юрий Адамович Беленький, он зараз у Штатах. И он веде YouTube-канал «Вольная Беларусь». Юрась Беленький, вельмі можете у этом сенсе. Наколькі ён аргументаваны, спокойно. Все это ён такі. Это один был з кандидатов на премьер-министра у мяне. Вот, таму не. Есть некоторые люди, якія падтрымліваюць, скажем, партию, якія выказваюць там свои пачуцці, не сочачы за своей лексикой. Но это их проблемы. Партия такого не дазваляла, каб чалавек зневажаў других. Ужо тут у эміграцыі таксама быў створаны рух «Вольная Беларусь», і бліжэйшым паплечнікам у вас стаў палітолог Павел Усаў. Як так сталася? І які у вас адносіны з Павлом? Як сталася? Сталася так. У 16-м годзе я даведаўся, тому што мы вялікую работу па партыя праводзіла. Мог бы сказаць шмат што цікавага, але мы даведаліся, што паявілася некая новая фігура, які займаў пасаду дырэктара Газпромбанка, які стаў выступаць з лекцыямі у Імагуру на Фабрыдзіуса, а там былі нашыя партыйныя людзі таксама. Пачалі адсочваць эту фігуру. Яна пачала займацца мецэнацтвам, купляць нейкія артефакты беларускія з-за мяжы і становіцца папулярнай фігурай. Вот. І, потым я яшчэ меў інфармацыю з другіх крыніц з Москвы. Потому что я меў сувязі яшчэ з тых часоў, калі, як кажуць, змагаліся з Савецкім Саюзам, калі Ельцин быў, усё, што рыхтуецца сур'ёзная справа ў Беларусі. Дакладна спачатку мы яшчэ не ведалі, але гэтая справа магла б закончыцца зменай Лукашэнкі, і некая правакацыя рыхтавалася. Таму я бачыў эту сітуацыю, і вырашылі, што трэба на выпадак змены ўлады напісаць, так сказаць, канстытуцыю змены этой ўлады. І мы задумали написать программу «Вольная Беларусь». Вот. Эта программа написана была в таким конституційным стилі. І туди я запросив усіх законодавців, яких мог запросити з нашої опозиції. Не буду називати прозвище, тому що зараз... Але сярод іх був Павел Усаў. Сярод іх ён не быў заканадаўцам, але ён інтэлектуал, ён меў адукацыю паліталагічную. Вот, і я яго запрасіў. Вот. І калектыў наш быў, там, больш 10 чалавек, можа, чалавек 12. Мы працавалі 1,5 года. Мы збіраліся в Беластоку. Я прыязджаў са Штатаў, мы шмат працавалі над гэтым. Вот. І ў 17 годзе мы выдалі эту праграму. Яна абмяркоўвалася там у сетках, усім. І пасля гэтага ніхто ж нічога лепшага не выдаў, бо няма каму. Вот. Таму на сённяшні дзень гэтая праграма «Вольная Беларусь» — это вот тая Беларусь, якая будзе пасля Лукашэнкі. Асноўныя тэзісы, асноўныя распрацоўкі там ёсць. І вот Павел Усаў,
як інтелектуал, як чоловік адукаваний, ён грав одну з центральних ролей. Я його запросив і контактував. Він у Варшаві, ми з ним постійно. Він зараз у вольній Білорусі. Я лічу, він росте як політик. Бо він політолог, але ён расце як палітык, бо калі ўваходзіць у вольную Беларусь, калі мы ездзім у Бахмут, калі мы ездзім у Кіеў, калі вядзём перамовы, там усё, это ўжо палітычна. Вы бачыце яго сваім пераемнікам у руху альбо ў партыі? Я пра гэта не буду гаварыць, гэта некарэктнае пытанне. Разам з тым, калі мы кажам пра тое, што у беларускай апазіцыі ніколі не было нейкай еднасці, так? Ці гэта нармальная сітуацыя, звыклая, ці ўсё ж такі гэта праблема? У беларускай апазіцыі заўсёды была еднасць. Вот. Гэта, я разумею, кого вы называеце, это ніякая не апазіцыя. Вот. История такая, что когда разбурили Народный фронт, вот, то створили псевдооппозицию, вот, якая контролировалась и сбоку Москвы, и сбоку ГБ, плюс АГП. АГП это промосковская партия, она была так и створена агентурой, и теперь так існує. Вот. Яна што, правда, ліквідаваная, як і многія іншыя партії? Ну, так все ликвидованы, кроме там, як она называется, Белая Русь, и что там. Зараз все ликвидовано, бо им ничего не потрібно зараз. Нічого, навіть філателісти ліквідовані. Все. Вот. Вся громадянська супольність. Просто калі гэтыя партыі з'яўляюцца, ну, скажем так, стаўленнікамі КГБ, то навошта іх тады ліквідаваць? Справа не ў тым, што для Лукашэнкі ёсць усе ворагі тыя, якія пасягаюць на яго ўладу. Хто на яго ўладу пасягаў, хто яму пагражаў? Яму пагражаў Беларускі народны фронт, яму пагражала КХП, яму пагражаў Пазняк. Хто яму яшчэ пагражаў? Яму пагражаў Бабарыка. І вся эта каманда. І Пуцін, які падтрымліваў Бабарыку, это іх стаўленік. То бок Пуцін таксама вораг Лукашэнкі? Ну, у гэтай сітуацыі так. Потому что Путин был заставленник Бабарыкой, ставленник Газпрома. Это ж, ну вы слушайте, про что мы будем говорить? Это кошелек Кремля. Это головные сродки идут оттуда. Тому это была афера распрацованная в Москве. И яна мела на увазе, калі б, скажем, эта афера ажыццявілася, то Бабарыка он не был политиком, он уже нават говорил, что надо объединяться с Россией, все белорусы будут рады, это что зафиксовано. Вот. Тому гэта быў бы варыянт вельмі цяжкі. Мы б ужо не былі дзяржавай. За 6 месяцаў бы нас здалі. І народ падтрымліваў бы, таму што Лукашэнку ж ненавідзелі ўсе. А Лукашенко таким чином, для Лукашенки ворог и Пазняк, и Народный фронт, и Бабарыка, и все. Пазняку он ничего не зробить, Бабарыку посадил в тюрьму. А для вас Лукашенко ворог? Ну, что вы задаете за питание? Это політичний ворог не тільки у мене, це чоловік, який засвідчив своє порушення елементарних норм міжнародного права, це порушення елементарних норм законності, який повинен понести відказності. Він зрадив наш народ, він увів окупантів сюди. Чому ви задаєте такі питання? Вот. Элементарные речи. Вот. Так вот, просто я кажу такая. Про ваше особистое ставлення. Зрозуміло, що Особистое моє ставлення Лукашенко... не має ніякого значення. Абсолютно не має ніякого значення. Я його називаю Олександр Григорович, коли його вибрали на президента, я його повіншував. Є речі в політиці, які обов'язково треба робити. От. Це елементарна реч у професійній політиці. Не має ніякого значення, як я до його відношуся. Вот. Має значення те, що це зрадник нашого народу, який знищає нашу націю, який проводить промосковську політику, який увів окупаційні війська у Білорусь. От що має значення. А як я до його відношуся, це значення не має. Андрей Саннікаў у інтерв'ю Deutsche Welle заявіў, што дэмакратычныя сілы – гэта ён. Ён так про себе сказал. Ну, может быть. Есть еще больше оригинал. Цапкала. Вот. И он так само сказал, что он является тут головной фигурой, что неправильно до его относился развяз и подал суд на развяз. Саннікаў ще до того не дійшов. Хай він подасть суд на дату, тоді він перешагаляє Цапкалу.
Я не звертаю уваги на такія заявы. Это просто неразумныя заявы ў палітыцы. Яны шкодзяць аўтарытэту самога палітыка ў першую чаргу. Я не ўспрымаюцца сур'ёзна просто. Зянон Станіславович, атрымоўваецца, што вы жылі ў эміграцыі ў Польшчы і ў ЗША, і вы казалі, што ў ЗША нашмат цяжэй жыць. Чаму? Як складалася вашае жыццё менавіта ў Нью-Йорку, куды вы пазней пераехалі? Жыццё ў міграцыі – это выжыванне. Забудьте, что вы доктор наук, что вы будете в улице подметать, вы будете працаваць на констракшн, на будаўніцтве. Забудьте. Эміграцыя – это выжыванне. І многие это не разумелі. От асабліва я ў Польшчы бачу, асабліва тыя, якія прыехалі, якія мелі там пасады. Ну, цяпер ужо жыццё прымусіла, працуюць таксістамі. Таму жыццё ў эміграцыі вельмі цяжкое ў матэрыяльным плане, ў плане выжывання, ў плане працы. Это скусіць зубы і рабіць тое, чаго ты не спадзяваўся. Моя жонка, яна працавала навуковым супрацоўнікам у інстытуце педагогіі, накончыла аспірантуру, все, дзяцей нянчыла, за хворымі там ухаживала, все, нікуди не денешся. І сотні, тисячі таких. Там ті люди, які от там були, кричали, я би родину не ставив, там Позняк чуть не дурак, там все. Я ніякого злорадства не маю, вони нещасні от тут опинулися, тепер ведають, що таке еміграція. Тому це виживання, вельми тяжке. Но дякуй Богу, ми з жонкою вижили. А чому тут? Тому що все-таки тут ближче до Білорусі, тут ближайшая культура, шмат такого агульного есть. Тут неяк душевно відчуваєш себе ближче до Білорусі. Америка зовсім чужая, зовсім другая. Хороший американский народ, все, але это зовсім другое. И это далеко. Материально там выжить немагчыма. Скажем, вот ту пенсию, яку мы с жонкой заробили на двоих, мы можем на ту пенсию только снять там однопокоевую квартиру. Все. А жить нема за что. Потому что в Америке страшно дорогие квартиры. Особливо в Нью-Йорку. Страшно. Треба часом отдавать всю зарплату. Тому мы не жили на квартирах, а жили в неких людей, займали некие покои. Иначе выжить было немагчыма. Ну а коли вот так остаться, то не. Тому у Польши относно материально ну, можно неяк выжить. Ну, але самое главное все ж таки, что тут ближе до Беларуси, частей бачишь белорусских людей, шмат сяброў, сярод полякаў и ближайшая ментальность. Поляки до нас ближе, мы их лепей разумеем, чем афроамериканцев. Так, это тяжей. Тому, конечно, потім у цілому моє назирання так, ну, трошки поїздив, там поглядів, і там і в Лондоні, і в Парижі, там все. І другі люди поїздили, ми обмінювалися думками. Так, моє назирання таке, для некоторых, може, это, хто не ведає, буде гучати смішно. Польща – це найлепша демократія в Європі. Це самая демократична країна, і тут жити найлепей. Вот такое мое заключение. Як хочете, так. Але моє таке відчування. Вот тут. І не тільки моє, до речі. Некоторые з моїх сябров поїздили по всій Європі, приїхали тут. Ні, все-таки Польща. Ну, цяпер бачым, як ставяцца да беларусаў у той жа Літве, якія складанасці ёсць з легалізацыяй у іншых краінах. Спадар Зенон, вот вы узгадалі сваю жонку. Якую ролю яна адыгрывае ў вашым жыцці і ў тым ліку у вашым палітычным жыцці? Ну, гэта пытанне прыватнае, я на яго адказваць не буду, але скажу, што я вельмі ўдзячны Богу, что у меня такая жонка. Это дар Божий.
Адзінае, што магу сказаць. Ёсць нейкія, можа быць, сітуацыі, калі вы, маючы досыць такі экспрэсіўны характар у гэтым сэнсе праз сваю жонку у нейкім сэнсе можаце астудзіцца. Ну, наконт таго, што я часам бываю эмацыйны, там, рэзкі, ўсё, ну так, гэта і ёсць мой недахоп у палітыцы. Але, з другого боку, вы знаеце, часам вот такія недахопы давалі магчымасць нечого добиться. Вот, таму што увесь час говорите, кажут, на одной ноте, и сейчас быть политкорректным, и все. Не, в политике часом треба дать по морде. Вы разумеете, тому нават это мои некоторые, может быть, такие резкие речи, они играли, конечно, в выпадку не давали вынік, позитивный. Але супротив меня это сыграло, ну, натурально, что возникала ворожасць адпаведная, тому што часам трэба рэзка себе павесці з чалавекам, каб яго спыніць. І сустракаюцца такія выпадкі, што інакш немагчыма. Ну, інакш немагчыма. Трэба сказаць стоп. Вы лжоце, вы такое не рабіце, вы такі. І все, это вораг табе навечна, но ты спыніў нешта. Разумееце? Вот. Ну, на жаль, я вот так себе дазваляю. Ёсць людзі, якія гэта ніколі не дазваляюць. Ну, іх палітыка ўсе любяць. Яны кажуць, што палітика – это искусство возможного. Вот. Это филистерская теза. Такие люди заўсёды цярпелі поражение. Вот, скажем, товарищ Горбачев. Ну, так говорю. А у меня другі тезис. Политика – это мастацтва немагчымага. І я гэта доказаў в Верховном Совете. Нас было 30 человек, а их 345. Кто перамог? Кто зрабіў незалежнасць? І хто танцаваў под нашу дудку? Хто прымаў наш сцяг і герб, калі яны калаціліся? Вот что такое палітыка немагчымага. Я лічу, што мы зрабілі тады немагчымае, выкарысталі момент з дакладнасцю до аднаго дня. А калі прымалі незалежнасць, так нават былі моменты, што з дакладнасцю до секунды трэба было выкарыстаць момент. Вот таким чынам. Так што, может быть, это недахоп, а может быть, как раз и доброе. Яшчэ пытанне пра сям'ю. У вас ёсць дачка Надзея. Вось хацеў запытацца, якое было ваше першае спатканне, як яна вас прыняла, калі вы прыйшлі ў сям'ю і пазнаёміліся са спадарняй Галінай? Ну, я не помню. У нас, як утварыўся фронт, пастаянныя былі контакты. Вот. Галина там и листовки разносила, и дочушка ей помогала, все это. Ну, все нормальное у нас были все отношения. Вот. Я вельми довольный дочкой. Молодченькая она. Ну, теперь она уже сталая женщина. Вот. Она была еще только школу закончила. Вот. Я от самого початку лечу ее своей дочкой, я ее люблю, у нас хорошие отношения, мы друзья, что мы когда от початку. Так что тут ничего нового не скажешь. И знову дякую Богу, что так атрымалось. Як вы ставіцеся да жартаў, гумараў, анекдотаў і мемаў пра сябе ў інтэрнэце? А ніяк не ставлюся. Я не паспяваю всю лухту чытаць. А калі што пачытаю, ну, так посмеюся, ну, добра. Некалі написали цэлую паэму «Зенон Хоп» там. Вот. Ну, там такое, знаете. Я адзінае, што не люблю этой всей расійскай лексікі. Это маць-перемаць. Это, знаете, интеллигентные люди. Треба находить словы моцныя, але без уживання этой бредотной расійскай мовы. Вот. Таму я так неяк выказываюся, што ну, все добра, але панове, будьце на вышыні, мы ж беларусы. Ну і сакрэт поспеху Зенона Пазняка, як заставацца энергічным, здаровым і такім яркім, бліскучым у свае 80 гадоў. Вы знаете, я не ведаю, я не маю ніякіх секретаў, абсолютно. Я ввогуле не люблю этого слова. Я живу звычайно, як усе люди. Звычайно, нават, я б сказал бы, проводжу нездоровый образ жыцця. Это як?
Ну, я поздно працюю, кладуся, звичайно, в 2-3 ночі, рано встаю, шмат сяджу за комп'ютером, а треба ж бігати, треба, от, ну, от так от. Так що я особливо не задумувався над цим і лічу, і як Бог дає, так і добре. Я сподіваюся на Бога. Я все життя відчував його підтримку, все життя. Я відчуваю весь час. Так що я лічу, що тільки Богу повинен подякувати, что я дожил до 80, ну еще не дожил, дай Боже дожить. Вот. И за все, что было, за все я вдячний Богу. Дякую велике за розмову. Дякую взаємно, живе Білорусь. Живе вічно.